Добрый дзень, паважаныя сябры. Сёння пачытаем яшчэ адну казку беларускага пісьменніка і змітрака Бядулі, якая ўключана ў зборнік «У кузні у хохліка». Я ўчора вам не сказала, што укладальнікам вось гэтай кніжкі, гэтага зборніка з'яўляецца беларуская пісьменніца, паэтка Аксана Спрынчан. Оформление этой серии, якая называется «Я люблю читать», з'яўляецца Настя Капульцевич, а мастак Дана Цюперак. І пачытаем мы сёння прыгожую такую казку, якая называецца «Музыка». Вельмі такі прыгожы тэкст у гэтай казачцы. Беларуская мова гучыць, льецца, як крынічка. Пастушок Васілька з самых малых дзён любіў іграць на жалейцы. Іграючы, яму ніколі не было нудна са статкам сваім у самым дзікім гушчары, на самых глухіх палянах сярод балота. Ён іграў і іграў, так шчыра іграў, ад усёй душы, ажно сам цешыўся, і ўсё навокал яго цешылася. Васілька любіў усім сэрцам сваю жалейку, моцна любіў. Ён мог забывацца папалуднаваць, але іграць ніколі не забываўся. І таму ён навучыўся іграць вельмі прыгожа. Гэта уцяміла ўся ваколіца, гэта ведаў яго статак. У гэтым пераканаліся лес, поле, рэчка, рыбкі, птушкі, звяры, казюлькі і ўсе самыя драбнюткія стварэнні на паляне. Бывала, як заіграе Васілька вясёлую песеньку, дык неба весялілася, сонца смяялася. Дрэўцы ківаліся ў такт, зляталіся розныя птушкі, збегаліся розныя звяры, спаўзаліся розныя гадзіны слухаць ігру пастушка. Рэхі каціліся ад дрэва да дрэва, ад горкі да горкі, ад лугу да лугу. І склікалі ўсіх. Усім істотам было весела і добра ад яго спеву. А калі пастушок іграў жаласлівую песню, дык сумна рабілася на полі. Краскі слязамі расістымі пакрываліся, дрэўцы і кусты нямелі, а высока над полем хмаркі затулялі яснае неба. Усе жывыя істоты апускалі галовы і глыбока задумываліся. Але і смутак жаль ад трэляў жалейкі быў усім прыемны, як свежы ранішні туман, і салодкі, як ліпавы мёд. Усім нечага незвычайнага жадалася пры яго ігры. Усіх Васілька зачароўваў. Над усім ён панаваў са сваёй жалейкай, якая мела ў сабе вялікую сілу. Прыходзілі на адукацыю да настаўніка усе, хто толькі меў сэрца жывое. Ён іх вучыў старанна, бо чым болей музыкаў было вакол, тым болей ён радаваўся. А вучыў ён не проста, але па нотах. Нотамі ў яго былі не такія нямыя і мёртвыя значкі і круцёлачкі на паперы, а ўся жывая зямелька са сваімі рознакаляровымі краскамі, траўкамі, дрэвамі і серабрыстымі крынічкамі. Блакітнае неба са сваімі свечкамі-зоркамі, размаітымі хмаркамі, пераліўнымі зарніцамі і фарбамі. Усё гэта было нотамі для пастушка, гутарлівымі, спяваючымі і рухлівымі. Па іх вельмі лёгка было вучыцца. Першага навучыў пастушок сваёй музыцы Салоўку. Салоўка быў яго найлепшым вучнем. Калі адукаваны Салоўка спяваў апоўначы ў бярэзніку, дык не то што блізкія істоты, але і далёкія зоркі ў небе слухалі з прыемнасцю і перамігваліся ад дзіва паміж сабой, кажучы як бы: «Глядзіце, сястрычкі, такі малы шэры жэўжык, а якія слаўныя трэлі выводзіць!» Пасля Салоўкі вучыўся ў пастушка жаваранак.
Гэта была не такая здольная птушачка, як салоўка, але з грахом папалам і жаваранак патрапіў бы іграць вяселля лёгкім хмаркам пад вясновым небам над свежым пуховым чарназёмам. Пасля салоўкі і жаваранка вучыліся і іншыя птушкі. Усе пяюць, усе іграюць, падумаў хлопчык. Увесь свет пад сонейкам мае сваю музыку. Вялікая пашана з'явілася ў хлопчыка да ўсяго свету. Давай, падумаў хлопчык, заіграю для сонейка, якое пануе над усім светам. І вось у адну пекную раніцу хлопчык яшчэ цямнутка выгнуў статак свой у поле. На прасторы ён заіграў на сваёй жалейцы. Заіграў прыгажэй, чым заўсёды. Уся пекната летняй зямлі адбілася ў яго песні. Гэткай прыгожай музыкі яшчэ ніхто на свеце не чуў. Гэта была песня без слоў, бо хлопчык іграў для сонейка, а сонейка без слоў добра ўсё разумела. Дзівіўся статак, дзівіліся дрэвы, птушкі, рыбы, неба. Дзіву далася уся зямля. Калі для сонейка, дык і мы да кампаніі, сказалі ўсе істоты ў поле і ў лесе. І вось на ўсходзе сонейка на лузе пачалася вялікая музыка. Усе стварэнні на зямлі і сама зямля ігралі і спявалі кожны на свой лад, на тысячы галасоў. Увесь свет выглядаў велізарнай скрыпкай з незлічона многімі струнамі. Гэта было так хораша, так цудоўна, так прыгожа, ажно само сонейка вельмі ўзрадавалася. Спусцілася сонейка з неба на сваіх лёгкіх прамяністых скрыдлцах і пацалавала маленькага хлопчыка ў самыя вусны. Пацалунак быў такі лёгкі, што пастушку здалося, нібы кволы ветрык толькі крануўся яго твару. Пацалунак быў такі шчыры, што хлопчык да самай магілы аб ім не забудзе. А сонейка было такое радае і добрае, што задумала апрануць зямлю у багатыя вопраткі, у шаўковыя і залатыя колеры, і зяць і радаваць усіх вакол. З-пад аксамітнай і пурпуровай хмаркі узышло яно, гарачае і бліскучае. Узышло, ды ўсміхнулася. Усміхнулася, ды яшчэ вышэй паднялося і абсыпала ўсіх промнямі зялёны, увесь сваімі промнямі зялёны ўзгорак, дзе стаяў пастушок. Пастушок выглядаў не то сярэбраным, не то залатым. Праменні красавалі, як агнёвыя васількі на яго галаве. Праменні пырскалі яму ў твар дыяментавымі снапамі. Праменні сыпаліся бліскучымі іскрамі, каляровым макам з яго вачэй. Здавалася, што ў пастушковых вачах драбнюткія хохлікі крэсляць агонь без прастанку. Хлопчыку так добра зрабілася на душы, што яму захацелася глянуць на сябе. Ён падышоў да рэчкі, каб зірнуць у яе, як у люстэрка. «Глядзі, глядзі ў мяне», – сказала рэчка, – «бо твая душа чыстая і празрыстая, як моя вада». Зірнуў хлопчык у ваду і сам сябе не пазнаў. Такі ён стаў прыгожы. Гэты цуд утварылі над ім летняе сонейка і надзвычайнае шчасце, якое азарыла яго усяго. Вось такія прыгожыя словы, вось такая ілюстрацыя, калі хлопчык паглядзеўся ў ваду і ўбачыў сваё адлюстраванне. Я вельмі хачу, каб вы, сябры, знайшлі гэту кніжку і абавязкова яе пачыталі. Яшчэ тут ёсць цікавая казачка, якая называецца «Бліночак з неба». Яшчэ ёсць казачка тут уключана і пра Іванку Прасцячка. Но я не буду ўжо вам іх агучваць на сваім канале,
А вельмі раю знайсці гэту кніжачку ў бібліятэцы і абавязкова пачытаць разам з дзеткамі, навучыць іх прыгажосці роднай беларускай мовы. А я з вамі развітваюся і чакаю на канале «Казкі на канапе».